Всем прывітанне, мяне зовут Павел Свердлов, я журналіст і размаўляць мы будзем пра журналістыку, пра беларускую журналістыку. У якім стане зараз знаходзіцца беларуская журналістыка? Журналістыка яна заўжды знаходзіцца ў прыкладна такім стане, у якім знаходзіцца грамадства. І сёння беларускае грамадства яно, па-першае, расколата, і журналістыка таксама расколата. Ёсць вось гэтыя дзяржаўныя журналісты, да, ёсць незалежная журналістыка, якая амаль уся ў эміграцыі. Ну і па-другое, стан грамадства і стан журналістыкі карэлюе ў плане настрою. Да, то бок, калі у нас грамадства зараз на такім дне матывацыі, да, яно дэматываванае, пасля пад'ёма 2020 года, то і журналістыка, яна ў пэўным сэнсе вось на гэтым матывацыйным дне. З 2020 мы класна адпрацавалі, а цяпер працягваем шукаць шляхі у пошуку, карацей. Падчас і пасля падзей 2020 года у беларускім тэлеграме з'явілася шмат каналаў і чатаў. Ці мае гэтая з'ява дачынення да журналістыкі? Ну, тэлеграм-каналы ёсць розныя. Тэлеграм-каналы медыяў – гэта, безумоўна, журналістыка. Тэлеграм-каналы не медыяў, тэлеграм-каналы блогераў ці нейкія ананімныя, прыватныя. Тут ужо, канешне, магчымыя абсалютна самыя розныя адхіленні. Я асабіста давяраю таму, што пішуць медыі, і прымаю да ўвагі тое, што пішуць іншыя тэлеграм-каналы, як ананімныя, так і не. Часам там можна знайсці вельмі шмат цікавага. Як цяпер становяцца журналістамі ў Беларусі? І ці абавязкова для гэтага патрэбна спецыяльная адукацыя? З'яўленне тэлеграм-каналаў, канешне, вельмі паскорыла журналістыку. Калі раней мы плясалі ад сайта, то бок рыхтуеш там артыкул, дзень, тыдзень, пасля публікуеш яго на сайце і глядзіш, як туды пачынаюць працякаць прагляды, то цяпер як бы раз, як кажуць у народзе, і ў прадакшн. Вось. Гэта, безумоўна, адбілася на якасці часткі журналісцкага сегмента, той, якая арыентуецца на навіны, якая спяшаецца ўвесь час. Але мне здаецца, што ніякіх асаблівых такіх лаж не было. Ну, гэта сапраўды вечная дыскусія, што прасцей навучыць журналіста разбірацца ў нейкай сферы, там, у палітыцы, у эканоміцы, у культуры, у спорце, ці навучыць прафесіянала у нейкай сферы пісаць, выкладаць свае думкі так, каб было цікава чытаць, каб было цікава гэтыя думкі слухаць, глядзець іншым людзям. І адказу тут няма, мне здаецца, кожны шукае свой шлях, але адназначна можна сказаць, што дыплом дзеля таго, каб працаваць журналістам, людзям не патрэбны. Да? Гэта абсалютна не абавязковая умова, і рэдка ў якой рэдакцыі, прынамсі ў рэдакцыі незяржаўнага, незалежнага медыа, першае, там, ці адно з першых патрабаванняў будзе: пакажыце нам свой дыплом пра тое, што вы скончылі там універсітэт. Уласна, у мяне дыплом журфака БДУ, але гэта дыплом па інфармацыі і камунікацыі. То бок я фактычна па адукацыі піяршчык, спецыяліст па камунікацыям. Вось, але працую журналістам, піяршчыкамі працаваў вельмі рэдка. Цяпер у беларускай журналістыцы вельмі вялікая праблема, дзе, адкуль з'яўляюцца новыя людзі. З журфака тое, што выходзіць, вельмі рэдка дацякае да незалежных медыяў, і увогуле, дарэчы, ёсць такі парадокс, што тыя людзі, якія заканчваюць журфак, яны, ну, далёка не ўсе, яны застаюцца працаваць у журналістыцы, да? Яны не все раствараюцца проста ў грамадстве і працуюць на розных абсалютна іншых месцах, на розных абсалютна іншых працах. Але з іншага боку, заўжды ў журналістыку працякалі людзі, якім цікава, вось яны вывучыліся там на гісторыка, на фізіка, да? На каго заўгодна. І ім цікава, ім цесна ў гэтай прафесіі, ім цікава сваю думку, да? Свае думкі даносіць да грамадства. Ці ім цікава прыносіць грамадству карысць, працуючы ў журналістыцы. Але сёння, калі незалежныя медыі, все там, ці праз адны экстрэмісцкія матэрыялы, іншыя экстрэмісцкія фарміраванні, да, ну, ізноў жа ў двух косях.
гэтак нас абвяшчаюць улады, што ніякага рэальнага экстрэмізму за гэтым няма, я думаю, што ўсе разумеюць. То людзі, канешне, 3 разы, 3, 4, 5, 10 разоў думаюць перад тым, каб прыйсці ў журналістыку. Але дзякаваць Богу, мы бачым па тиктоку найперш, да, і па іншым платформам, звязаным з візуалам, што маладым людзям па-ранейшаму цікава, яны па-ранейшаму прыходзяць і гатовыя рызыкаваць. У чым розніца паміж журналістамі і блогерамі? Ну, увогуле, паміж блогерамі і журналістамі розніца агромная. Яе можна сфармуляваць 2 словамі: гэта матывы і гэта адказнасць. Калі мы кажам пра журналіста, гэта чалавек, прафесія якога здабываць новую інфармацыю. Журналіст працуе з інфармацыяй, а не са здагадкамі, не з меркаваннямі. Калі ён працуе з нечым сумнеўным, з нечым неправераным, ён мусіць так і напісаць гэтую крыніцу. Мы не праверылі, але яна там кажа то і то. Журналіст не выказвае сваіх здагадак. І галоўнае, што журналіст нясе адказнасць за тое, што ён публікуе. Еўрарадыё, напрыклад, гэта медыа, зарэгістраваная ў Польшчы, медыа, якая падпарадкоўваецца на 100% еўрапейскаму заканадаўству, і калі мы будзем дазваляць сабе нешта па-за законам, то на нас можна падаць у суд, і суд разбярэцца, як кажуць. Гэта не Беларусь сучасная, гэта Польша і Еўрасаюз. Блогер ніякай адказнасці ні перад кім, акрамя сябе самога, не нясе. На амаль любую прэтэнзію блогер можа сказаць, што ён выказвае ўласнае меркаванне. Ён можа распаўсюджваць любыя канспіралагічныя тэорыі, ён можа выказваць любыя здагадкі. Калі гэта блогер папулярны, уплыў будзе вельмі вялікі, да, але адказнасці будзе як бы нуль. І матывацыя – гэта другі бок гэтай справы. Журналіст мае адну матывацыю – распаўсюдзіць праўдзівую інфармацыю, данесці яе да як мага большай колькасці людзей. Блогера матывацыі могуць быць абсалютна розныя. Ён можа падтрымліваць, напрыклад, нейкую палітычную сілу. Ён можа мець нейкія бізнес-інтарэсы. Але мы гэта, як слухачы яго, не ведаем. Мы толькі ўзаемадзейнічаем з тым, што ён публікуе. І такім чынам гэтая схаваная матывацыя пачынае ўплываць на нас. Мы пачынаем быць, ну, так бы мовіць, марыянеткамі слухачы. Да, ён нас вядзе, як такі лялькавод, у той бок, у які яму, сыходзячы з яго матывацыі, гэта патрэбна. Журналіст такого, безумоўна, сабе дазволіць не можа. І вось таму рызыкі такой. Калі мы чытаем, слухаем, глядзім медыі, і платформа тут не мае вырашальнага значэння. Гэта можа быць сайт, гэта можа быць Telegram, гэта можа быць YouTube ці TikTok, да? Але калі гэта медыа, мы можам быць упэўненыя, ну, калі гэта сапраўды незалежныя медыа, да? Бо медыі таксама бываюць заграваныя. І прыклад беларускіх дзяржаўных медыяў пра гэта абсалютна сведчыць, гэта абсалютна яскрава паказвае. Да? Калі гэта незалежныя медыа, то мы можам быць упэўнены ў інфармацыі, якую яна распаўсюджвае. Калі гэта блогер, то заўжды шукайце двайнае дно. У чым розніца паміж журналістыкай і прапагандай? Ну, прапаганда – гэта, у прынцыпе, панятак з тэорыі. І ў тэорыі ён не мае негатыўнага значэння. Прапаганда здаровага ладу жыцця, там прапаганда нейкіх каштоўнасцяў. Пакуль прапаганда не пачынае выкарыстоўвацца аўтарытарнай ці таталітарнай дзяржавай у якасці інструмента для заціскання любых іншых думак, любого іншадумства, то ў ёй, у прынцыпе, няма нічога дрэннага. То бок, гэта гісторыя пра тое, што любым прадметам можна забіць чалавека. Да? Там, я не ведаю, морквай, бананам і гэтак далей. Але самой па сабе ў моркве ці ў банане няма нічога такого. Да? Просто можна з'есці і атрымаць яе карысць. Тое самае з прапагандай. Гэта інструмент, які, на жаль, улады, папулісцкія улады
таталітарныя выкарыстоўваюць дзеля таго, каб эфектыўна кіраваць грамадствам, каб аб'ядноўваць большасць, каб блытаць людзей, каб знішчаць крытычнае мысленне і гэтак далей. Ну і журналістыка нічым гэтым не займаецца. І зноў, калі мы круцім крыху назад, гэта эфір, журналістыка гэта пра інфармацыю. Журналістыка гэта пра адукацыю. Журналістыка гэта, канешне ж, крыху пра лайфстайл і забаўкі. Журналістыка гэта пра абмен меркаваннямі, але гэта пра баланс меркавання. Гэта пра цывілізаваны дыялог, а не пра навязванне таго ці іншага гледзяшча на сітуацыю. Прапаганда вось у гэтым негатыўным святле гэта пра навязванне нечага, што служыць нейкай мэце, умацаванню уладаў, прасоўванню нейкіх наратываў, якія ізноў жа дапамогуць нейкаму палітыку набраць ачкі і гэтак далей. Мне здаецца, што прапаганда яна заўжды вельмі добра бачная людзям, якія увогуле задумваюцца над тым, што інфармацыйная прастора, медыі, яны неаднародныя, і што не кожнаму слову, якое прамоўлена ў інтэрнэце, ці не кожнаму слову, якое можна прачытаць нават на сайце, які выглядае салідна, з назвай, якая нагадвае назвы сусветных медыяў, ну, напрыклад, Russia Today, якая добрая спроба, да, ёсць USA Today і гэтак далей, і гэтак далей. Але не кожнаму слову можна верыць. Ці ёсць нейкія адметныя рысы ў прапагандзе беларускага рэжыму? Ці вялікі ўплыў яна мае на беларускае грамадства? Прапаганда беларускага рэжыму, яна прымітыўная і цемрашальская. Але, як кажуць, чым больш нахабная хлусня, тым больш людзей у яе верыць. Я думаю, што яна, канешне, уплывае на людзей, таму што далёка не ўсе людзі задумваюцца над тым, што імі праз тое, што яны чытаюць, глядзяць, можна маніпуляваць. У беларускай прапаганды, безумоўна, ёсць адрозненні такія вось нацыянальныя, да? Па-першае, яна дзеліць сваіх людзей, свой народ на добрых і на дрэнных. Ну, можам назваць добрых умоўна чырвона-зялёнымі, а дрэнных умоўна бел-чырвона-белымі. Прапаганда, вся эта махіна дзяржаўная за бюджэт, які фарміруецца з налогаў беларусаў, працуе на тое, каб чырвона-зялёных беларусаў адбяліць, прабачце, а бел-чырвона-белых заляпаць брудам. Па-другое, беларуская прапаганда, яна цягне людзей назад. Жыць у 21 стагоддзі цяжка. Жыць у 21 стагоддзі гэта азначае адказнасць за сябе, за сваю будучыню, за тое, колькі ты зарабляеш, дзе ты жывеш і гэтак далей. Прапаганда цягне беларусаў назад у 20-е стагоддзе, у камфортныя для чалавека безадказнага савецкія часы, калі дзяржава яму проста кажа: рабі тое, што мы скажам, жыві там, дзе мы скажам, працуй там, дзе мы скажам, і ўсё цябе будзе добра. Вось мне здаецца, што па-рознаму абсалютна, да, але прапаганда беларуская абсалютна з розных бакоў, рознымі ідэямі, рознымі прыёмамі і наратывамі, і яна ўся працуе вось на гэта. Праблема тут можа быць у тым, што у пэўных сферах будзе пералёт. Напрыклад, у сферы правоў чалавека, ці у сферы правоў жанчын, ці у сферы правоў меншасцяў. Беларускае грамадства апынецца ўжо хутка нават у 19 стагоддзі, як мне здаецца. Вось, але, ну, вось такія вось нюансы прапаганды. Чаму беларускія прапагандысты такія крынжовыя?
Ну, па-першае, я думаю, што хорошы чалавек сёння на беларускае тэлебачанне працаваць не пойдзе. Усе, хто мог увогуле ацэніць крытычна тое, што адбываецца, яны сышлі, з'ехалі, просто ціха звольніліся і гэтак далей, гэтак далей. Засталіся, ну, рэальна, ці такія сталпы апалагеты, ці вось на гэтае месца, якое вызваліліся, прыйшлі людзі без неабцяжараныя нейкімі абмежаваннямі, неабцяжараныя сумленнем, якія гатовыя трансляваць проста тое, што ім скажуць трансляваць. І ну, вось такія вось гэта людзі прымітыўныя. Я думаю, што калі мы кажам пра Азаронка, я думаю, што калі мы кажам пра Пустабога, да, я думаю, што калі мы кажам пра Казакевіча, пра тых людзей, якіх яны запрашаюць да сябе ў госці, каб паразмаўляць з імі, да, пануе беспрынцыпнасць. Ну і калі чалавек атрымлівае вось гэтую вседазволенасць, цяпер у Беларусі на тэлебачанні, у медыях такі парадак, што калі ты падтрымліваеш рэжым, табе фактычна дазволена ўсё, што заўгодна. Да? Вось калі ты лаяльны, калі ласка не абмяжоўвай сябе, да? То мы пачынаем бачыць свастыкі на вокладцы Мінскай праўды. Мы пачынаем бачыць проста петлю за плечом у Азаронка, да? Фактычна заклік забіваць праціўнікаў Лукашэнкі. Мы пачынаем чуць ад яго словы, якім дакладна не месца на тэлебачанні, на любым, і ў прыватнасці на беларускім. Мы пачынаем чуць ад Пустового у ток-шоу на СТВ абсалютна цемрашальскія пячорныя прынцыпы пра тое, што там жанчына мусіць сядзець дома і гэтак далей. Все гэта прорываецца з іх праз уседазволенасць, таму што абмяжоўваць сябе цяпер ім не трэба. А інтэлігентны чалавек, неважна, дзе ён працуе, на заводзе ці на беларускім тэлебачанні, у нейкія лепшыя яго часы, ён заўжды думае, што ён робіць, ён заўжды сумнеецца, ён заўжды все ж таки прымервае сваё эго і сваю асобу на сітуацыю, на тэму, на тых людзей, якія будуць яго глядзець ці будуць чытаць тое, што ён напіша. І, канешне ж, гэта спараджае сумневы, якія ў выніку выліваюцца ў нейкую ўсё ж такі кампрамісную пазіцыю, тое, што называецца цывілізаванасць. Што такое журналісцкая этыка зараз? Ці этычна займацца контрпрапагандай? Журналісцкую этыку ніхто не адмяняў, ні падчас пратэстаў, ні падчас вайны. Ўсё роўна журналіст кіруецца этычнымі нормамі. І дзеля гэтага, ў прынцыпе, важная адукацыя журналісцкая. Калі мы сканчаем журфак, калі мы вучымся там, то мы праходзім курс журналісцкай этыкі, нават калі вучымся на інфармацыі і камунікацыі. Людзі, якія прыйшлі з іншай адукацыяй, яны засвойваюць гэтую этыку з нейкіх агульначалавечых. Ну і, звычайна, ёсць рэдактары, якія таксама не прапусцяць нейкіх выпадаў ці нечага іншага неэтычнага. Але вось у такіх гранічных сітуацыях тыя журналісты, якія ангажуюцца і пачынаюць займацца, напрыклад, палітычнай барацьбой, то бок дапамагаць уладзе утрымацца, уседзець у сваіх крэслах, маскіруючы гэта абсалютна рознымі думкамі пра тое, што яны абараняюць Беларусь, не даюць нашу краіну разваліць, там, не даюць пранікнуць да нас нейкім шкодным, гіпатэтычным еўрапейскім каштоўнасцям, не дадуць нам стаць марыянеткамі захаду і так далей. Все это маскіруе просто спробы дапамагчы ўладам утрымацца. І этака тут сыходзіць не на другі, а нават на 10-й план. Этакі просто у такіх людзях, калі гаворка ідзе пра выжыванне, а яны спрабуюць выжыць разам з гэтымі ўладамі, пра этаку увогуле
не згадваюць. З іншага боку, ёсць контрпрапаганда, але мне здаецца, што калі нехта, напрыклад, той же самы, займаецца журналістыкай, то ён все ж таки выконвае пэўныя этычныя стандарты. Іншая справа, што, напрыклад, у 2020 годзе гэты тэлеграм-канал, я б сказал так, перайшоў у рэжым берсерка і пачаў проста клікаць людзей туды-сюды, ідзіце туды, там няма міліцыянтаў, там і так далее, і так далее. Вось, гэта ўжо проста не было журналістыкай, адпаведна, гэта не было той сітуацыі, да якой журналісцкая этыка прымяняецца. Але далей то ўсё ўвайшло ў нейкае нармальнае рэчышча. І мне здаецца, што калі мы кажам пра контрпрапаганду з боку недзяржаўных, незалежных медыяў, то яна ўсё роўна застаецца этычнай. У адрозненні ад той як бы журналістыкі, а па сутнасці спробы дапамагчы ўладам утрымацца, якая да журналістыкі не мае ўжо вялікае дачынення і, адпаведна, выглядае абсалютна неэтычна. Як цяпер журналісты ставяцца да штучнага інтэлекту? Як ён уплывае на журналістыку? Я да штучнага інтэлекту стаўлюся вельмі прыязна, заўжды пішу яму, калі ласка, калі нешта прашу намаляваць ці напісаць, і спадзяюся, што за гэта ён не будзе мяне забіваць падчас паўстання. Ён згадае, што гэта той хлопец, які заўжды быў з ім ветлівым, яшчэ калі ніякай небяспекі нават не адчувалася. Ну а калі сур'ёзна, то цяпер штучны інтэлект дапамагае журналістам, і я думаю, што можа ўзяць на сябе пэўныя функцыі. Ну, напрыклад, з ілюстрацыямі стала нашмат прасцей. З'явіліся новыя фарматы з дапамогай штучнага інтэлекта. Напрыклад, можна ажывіць партрэт Кастуся Каліноўскага. Ці можна пашырыць нейкую карціну беларускага мастака і паглядзець, што там было за яе рамкай, да, штучны інтэлект дапаможа. Штучны інтэлект можа цяпер напісаць, напрыклад, кароткі змест артыкула вельмі добра. Калі у вас няма часу і калі рэдакцыя пра гэта падумала, паклапацілася, да, то яна можа вось такой вось дысклеймер ад штучнага інтэлекта размяшчаць на пачатку сваіх матэрыялаў. Штучны інтэлект, калі шчыра, неблага спраўляецца з лайфстайлавымі тэмамі. Ну, напрыклад, мона 5 спосабаў, як шукаць у лесе грыбы, як знайсці больш грыбоў. Вось такой штучны інтэлект можа лёгка напісаць. Але напісаць, конечно, тут слова вельмі умоўнае, таму што трэба разумець, што штучны інтэлект нічога сам не піша, ён проста бярэ нешта з адкрытых крыніцаў і кампілюе гэта. З гледзяча аўтарскага права такая сітуацыя выглядае так сабе, але з іншага боку ёсць такая прафесія капірайтер, які ў прынцыпе займаецца прыкладна тым жа самым. Чаму я не адчуваю ніякай небяспекі для журналістыкі з боку штучнага інтэлекта? Таму што мысленню, этыцы, свядомасці, эмоцыям штучны інтэлект, мне здаецца, што калі і навучыцца, дык мы да гэтага не дажывем, а хутчэй я ставлю, што не, такога не будзе, і заўжды над тым, што стварае штучны інтэлект, мусіць стаяць чалавек, каб гэта была журналістыка, каб гэта было можна выкарыстоўваць, публікаваць у медыа. Якія змены спатрэбяцца ў будучыні, каб незалежная журналістыка ў Беларусі стала сапраўднай чацвёртай уладай? Ну, па-першае, трэба проста адмяніць міністэрства інфармацыі, знішчыць яго. Там зараз у Беларусі думаюць пра ўвядзенне цэнзуры, да? Ну так вось цэнзура, якую, уласна кажучы, гэтае міністэрства ажыццяўляе, яна мусіць абмяжоўвацца ну, такім здаровым розумам, проста здаровым мысленнем, цвярозым. Для ўсяго астатняга ёсць суд і адказнасць па законе. Ну, далей, канешне, трэба рэфармаваць журфак. Сёння беларускі журфак закасцянелы, у нас, дарэчы, адзін журфак у
беларускім дзяржаўным універсітэце. Вось, і яго трэба будзе рабіць сучасным, з упорам на надзённыя фарматы. Правда, што пакуль што я не ведаю, якія гэта фарматы будуць ужо, калі мы да яго дабярэмся. Да? Сёння, відавочна, трэба вучыць людзей выказваць свае думкі, здымаць відэа і гэтак далей. Ну, плюс нейкі агульны чалавечы бэкграунд, для якога ўвогуле патрэбная вышэйшая адукацыя, каб чалавек вырас над станам такім племянным, да, у сацыяльную адказную істоту. Далей патрэбны, безумоўна, плюралізм, і мне здаецца, што перамога дэмакратычных сіл, прыход да ўлады іншых палітыкаў з больш еўрапейскімі дэмакратычнымі каштоўнасцямі, ён абсалютна не будзе азначаць, што ўсе медыі аўтаматычна ператворацца у нейкія свядомыя, сучасныя і дэмакратычныя. Не, я думаю, што цяперашнія ўлады, якія сыдуць у апазіцыю, яны захаваюць пэўны ўплыў, пэўныя медыі і гэтак далей. Але ўсё, што мы будзем назіраць у беларускім медыапрасторы, яно будзе разнастайным. У чалавека будзе яшчэ больш выбара, каму верыць, якія медыі чытаць. Ён будзе шукаць медыі больш блізкія да яго па каштоўнасцях, па пазіцыі, па змесце і гэтак далей. Будзе вельмі бурлівае развіццё медыарынку. Сёння ў нас, мне здаецца, у Беларусі 15 недзе радыёстанцый, напрыклад, да? І з іх фактычна ніводнай нема інфармацыйнай. Ніводнай нема так званай ток-радыёстанцыі. Да? Там усе радыёстанцыі збольшага гэта песні, віншаванні, нейкія дзяжурныя навіны, проста левай нагой перапісаныя з сайтаў дзяржаўных агенцтваў. І добра, калі ранішняе шоу, там нейкая пару гадзінаў з раніцы бла-бла-бла ад вядучых. Вось, з'явяцца радыёстанцыі розных тыпаў. Такіх радыёстанцый зробіцца больш. Тэлебачанне таксама выбухне. Выбухнуць медыі ў рэгіёнах. Гэтаму ўсё будзем назіраць, ну, спадзяюся, ў нейкі бліжэйшы час. Канешне, чалавеку будзе трудна з гэтым. Я маю на ўвазе проста жыхару Беларусі. Таму што, яшчэ раз, жыць у 21 стагоддзі, калі табе ўвесь час даводзіцца рабіць выбар, калі табе ўвесь час даводзіцца несці адказнасць. У тым ліку і за тое, які тэлеканал ты глядзіш і што там з яго застаецца ў тваёй галаве, засмечваюць тваю галаву, дзякуючы гэтаму тэлебачанню, ці наадварот, ачышчаюць яе для нечага вечнага і карыснага. Гэта давядзецца вырашаць самому чалавеку, ну, а вырашаць даволі трудна. Хто будзе рэфармаваць гэта ўсё? Мне здаецца, што это таксама ўжо будзем не мы. Мне здаецца, што мы будзем проста назіраць за тым, як гэта будзе адбывацца. Рабіць гэта будзе тое пакаленне, якое цяпер жыве ў Беларусі у гэтых умовах сціснутай пружыны, якое чакае, калі яму все ж таки дадуць свабоду і магчымасць дзейнічаць, і якое аднойчы гэтую свабоду атрымае. Постскриптум. Сябры, заўсёды думайце, што чытаеце, што глядзіце, дзеля чаго гэта. Спрабуюць вамі маніпуляваць, ці ўсё ж таки ставяцца да вас з павагай. Крытычнае мысленне – гэта тое, што цяжка, але гэта тое, што сапраўды дапамагае. Дапамагайце такім чынам сабе і не забывайцеся дапамагаць адно аднаму. У нас ёсць класны досвед з марафонам на карысць палітвязняў, з марафонам салідарнасці. Я думаю, што гэты марафон быў першым, але не апошнім. І сёння, у цяжкі час, які прыйшоўся на нашу долю, заўжды ёсць людзі, якім патрэбна наша дапамога, нашы суайчыннікі, тыя, якім сёння нашмат горш, чым нам. Таму давайце будзем
людзьмі, давайте будзем свядомымі людзьмі і давайте будзем паважаць незалежныя медыі.